Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное гаспадарства. 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. Размова ідзе пра тыдзень 29 ліпеня 4 жніўня, і я прапаную наступныя 5 падзей. 1 жніўня гістарычны ў косцях абмен вязнямі паміж Расіяй, ЗША і Нямецчынай. Другое, таксама 1 жніўня, спыненне працы сайта Белсата. Третье, 31 липеня в Тегеране забиты лидер Хамаса Исмаил Хания. Четвертое, 29 липеня трагедия в Саутпорте в Англии. И 5 2 жніўня день памяти Михала Воловича. Шановные сябры, натурально у всех нас захапіла, частку абурыла падзея, якая адбылася на пачатку тыдня 29-го. Гэта калі адбыўся абмен паміж Расіяй і Захадам. На вялікі жаль, гэта вельмі вялікая перамога Крымля і Лубянкі. Ёсць інфармацыя з розных крыніц, пра гэта казаў і прэзідэнт Байден, пра гэта плевузгал і пачвара Лукашенко, што абмен рыхтаваўся спецслужбамі. І гэта абсолютно натуральна, тому што цэнтральнай фігурай гэтага абмена был забойца, які был асуджаны в Нямецчыны, бо забіў аднаго з чеченскіх палявых камандзіраў, вось практычна в цэнтры і в развяза. І натуральна гэта абсолютно не задавальняла Лубянку. І вы бачылі па рэакцыі Москвы, як сустракалі забойцаў і іншых шпігуноў, вось, як бурна радаваліся, як абяцалі даць медалі за то, што забіваюць людзей незаконна, што Москва ацаніла гэты жэст. Вы ведаеце, што вызвалена была частка расійскіх палітвязняў, в тым ліку і тыя людзі, которых можна назваць лідарамі іхняй апозіцыі, а больш дакладна хорошымі рускімі. Ёсць такіх вельмі хорошы выраз. І, канешне, проста жахліва, што на прэс-канферэнцыі вызваленыя, якія не толькі адбывалі свае вялікія тэрміны в пуцінскіх вязніцах, вось, але ж былі яшчэ ўвесь час пад ГБшным кантролем, з імі явна працавалі, і гэта сказалася і на прэс-канферэнцыі. Я, правда, внесу папраўку тым, што я кажу, адзін з вызваленых, які ўдзельнічаў в прэс-канферэнцыі, он мусіў выйсці праз месяц на волю, што зноў паказвае, што ГБшныя структуры работаюць вельмі добра, а заходнія вельмі кепска в гэтым пытанні. Так вось, вызваленыя взяли и запатрабавалі отмены санкций для русских. В умовах, калі Россия пагражае всему свету, калі она веде жахлівую войну в Украине, вёўшы туды войскі, калі забіваюць сотні тысяч людзей, калі ёсць пагроза новой всей чалавечай цывілізацыі ад гэтай жахлівай России, прапануюць убраць санкцыі, вось. І кажуць іншыя рэчы, которые толькі можна назваць адным тэрмінам — імперыялізм. Жахлівы расійскі імперыялізм. Это навука беларусам. Все гэтыя хорошие русские и кепские русские — это одно и то же. Это смерть свободе, демократии, народам и особам. И магчымасць вырвацца у всех народаў, якія мелі нешчасце быць пад уладай Москвы калісьці, вельмі резка павялічыцца, калі проста не стане імперія зла. Бо нават при хороших русских все равно будзе той же ганебны расійскі імперыялізм, што і паказаў гэты абмен. Я катэгарычна пратэстую супраць такіх абменаў, таму што это абсолютно непрыстойна, што вдова забітого чеченского командира даведваецца, што его забойца вызвалены толькі са СМИ, што в спісе не было анікога, ні з беларускіх палітвязняў, в першую чаргу Анджея Пачобута. Я хотел бы нагадать, что одного з чекістскіх московских агентаў забрали з турмы Польши, он таксама был асуджаны тут. І што не было лідараў
вызвольных рухаў Каўказа. На вялікі жаль, гэты абмен паказаў жорстка. У габні дастаткова покуль сілаў для выканання сваіх планаў. Захад, на вялікі жаль, як і ў 20 стагоддзі, ставіць на Расію, ігнаруючы інтарэсы ўсіх тых народаў, якія змагаліся і змагаюцца з гэтай страшнай чумой расійскім імперыялізмам. Спадзяюся, што это толькі адна з памылак Захада, і нарэшце такіх памылак больш не будзе. Кажа, што навошта так казаць, это ж добра, што людзі выйшлі з турмаў, так гэтыя выйшлі, і нашы калісьці выйдуць. Вы ведаеце, нашых палітвязняў нават ніхто не хоча пералічыць, колькі іх там сядзяць. І калі яны выйдуць, пры такіх абменах, на вялікі жаль, все будзе наадварот, што колькасць палітвязняў в Беларусі будзе павялічвацца, нават калі кагосьці зараз і выпусцяць, бо такія магчымасці, здаецца, з'яўляюцца. І гэта абсалютна неправільна. Не мусіць быць расійскага імперыялізма, не мусіць быць ягонага стаўленніка Лукашенка на Беларусі, не мусіць быць той палітыкі знішчэння беларускага народа. Часткай з гэтай палітыкі это і ёсць рэпрэсіі і наяўнасць беларускіх палітвязняў лукашэнкаўскіх турмаў. І так не мусіць быць. І вот на вялікі жаль, вот гэты абмен, про які я кажу, ён не павялічвае нават мінімальную верагоднасць, што не будзе нарэшце в турмах беларускіх палітвязняў, а яны выйдуць на волю. І гэта вельмі кепска. Свой да свайго па свае. 6 жніўня, з дня народзінаў Алеся Пушкіна, пачала працаваць выстава «Тут был Пушкін». Запрашаю, вельмі запрашаю. Гэтая выстава будзе працаваць цэлы месяц. У музеі вольнай Беларусі, гэта Варшава, уліца Фоксала, 11. Свой да свайго па свае, а Алесь Пушкін. Гэта вялікі беларус. І кожны беларус, які здольны будзе дайсці да выставы, тут был Пушкін. Ён проста падтрымлівае сапраўдную Беларусь. Свой да свайго па свае. Другая падзея, она вельмі такая трагічная. Мы гэта прадбачылі, і вось гэта здарылася. Ліквідуецца Белсат. Вось, і 1 жніўня спынена праца сайта Белсата. Практычна беларусы, якія в Беларусі, не могуць, ці ў них менш значна магчымасці глядзець Белсат, потому што штосьці там засталося в Ютубе, але ж так глядзець дастаткова тэхнічна цяжка, нават не улічваючы тое, што в Беларусі дыктатура. Я только некалькі словаў хацеў бы сказаць пра гэту трагедыю, бо альтэрнатывы Белсата няма для беларускай нацыі. Што знішэнне Белсата, спрабавалі знішчыць Белсат адразу лукашэнкаўскія і лубянскаўскія службы, як только Белсат узнік. Гэта было ў 2007 годзе. Але ж ім удалося перамагчы ў 2017 годзе, калі практычна стала пытанне вельмі сур'ёзна пра тое, што Белсат закрыюць. Тады была апазіцыя, тады удалося все-таки Белсат адбіць. А вот цяпер ціхай сапай Лукашенко і Путін атрымалі вельмі вялікую перамогу, і 1 жніўня все гэта маглі пераканацца. Далей будет яшчэ горш. Таму што практычна тое, што прапанавалі новыя польскія ўлады, гэта ёсць знішэнне Белсата, хто бы што не казаў. І таму, першае, я выказваю пратэст супраць удзела директора Белсата Дикавицкого в конференции, которая проводила Тихановская. Бо конференция эта проводилась только с одной метой, это как Тихановская была вечна. Тут ничего нового нема. У нас в Беларуси выборы были только президентские в 1994 году. После возникла подшвара Лукашенко, который хочет сидеть, цепляющийся синими пальцами за ўладу. Так само до неких выборов демократичных. Тому ничего тут нового не было. Але в той ситуации, в якой сегодня Белсат, наявность там кіраўніка Белсата, ну это для меня просто дичь. И не трэба рабіць выгляд, что все падтрымліваюць гэты проект. Мы ничего не забыли. Нагадываю, что есть розница паміж демсилами и оппозицией. Оппозиция ніколі не вызнавала вынікі антиконституционного переворота. А ніяких выборов в
в 2020 году быть не могло. Это был выборчий фарс. Адметнасць этого выборчего фарса, что он отбывался только в умовах гибридной войны Российской Федерации супраць Беларуси и в часы пандемии. И сам сценарий этого выборчего фарса был абсолютно склепаны спецслужбами лукашенковскими и московскими, бо ішли такая новая серия на політичному уровне газовых войн, которые ведутся поміж бандами Лукашенко и Путин уже на протягу 20 годов. И, конечно, оперировать тем, что этот выборчий фарс были выборы, это сдек над белорусским народом. И этот сдек протягивается давно. Отдельная сага, як рабили уже Тихановскую лидером, после того, как КГБ ее вывезла в Литву. Бо до этого, ну, сказать, что она оппозиция, вельми тяжко. Все вельми просто. Это был вельми протяглый период, целый год. И что тогда не забивали палітвязняў на турмах белорусских. Уже забиты были люди после кровавой недели 9 жніўня. Але к 25 сакавіка пошла заява об тым, что она лидер. А осенью 21 года нечаканно Либер придумал, что она выиграла президентские выборы. Нагадываю всем, кто был в Вильне и кто не был, что есть официальные заявы Евразъяза из США, что никаких выборов не было. И тому вот, что в этом мероприемстве, которое будет гэткае же, як были ранейшие, ну, пригадайте, ну, створили некий там переходный кабинет. Ну, так само в певной ступени здек над белорусским народом, потому что в первом варианте там люди были, которые максимум 10 суток находились в оппозиции в Беларуси, Лукашенко, и то они все в Беларуси были в оппозиции. Представники только спецслужб Лукашенко и только МИДа. Хотя в любой краине проводится сюда иллюстрация, бо лукашенковская банда, она здійсняє злочинство давным-давно. Она почала злочинство робить с 95 года. Просто можно назвать даты, коли это все почалося. Это захоп парламента и спынение голодовки депутатов оппозиции БНФ. И это весна 95 года. После уже пошли репрессии. Нагадаю, что в жніўні яны уже сбивали рабочих метрополитена и так далее, тому подобное. Так вот, ну, иллюстрацию тут просто необходимо. Ну, конечно, тут никто про иллюстрацию казать ничего не будет, але жыццё бере свае. Практично иллюстрация гэта отбылася, бо от того склада застались рожки до ножки. Все проекты, которые обвешались, но оказались абсолютно нереализованными. Ну, тут, в принципе, то, что там наговорили, оно так само особливого значения не мает. Іншая справа, что вельми кепска, что люди думают, что праз лукашизм можно вырашить проблемы Беларуси, будет некий суд, что вот мы взяли вот этого усатого, заменили на эту, которая не усатая, и будет великое счастье. Не, шановные. Мусить быть по закону. Мусить быть выход всего белорусского народа с беззакония. И вот вельми кепска, что до этого часу люди спрабуют жить в лете 2020 года, которое было вельми специфичное. И самое страшное, что спрабуют прикрыться еще героизмом белорусского народа. Потому что практически никого с тех, кого подставили, которым хлусили, что 80 сотков немагчыма сфальсификовать, что автозак это просто машина, что мы пройдем выборы праз полгода, и загнали на выборчие участки, цудоўна ведаючы, что никаких выборов не будет. И коли режим Лукашенко начал убивать, забивать белорусов, практически это был повтор, ведомый всем из истории Российской империи, кровавой недели 9 студеня. Коли так само казали, сходите к цару, так, отдайте шелобитную, все будет добре. Почали стрелять, почали забивать в Беларуси. Люди обурились, вышли. В этот час не было никаких ни штабов, ни всех інших структур, которых стварали. Больше того, были заклики. Каб люди не змагались с милицией, сидели дома. Тому КГБ вывез, а далее все уже было. И это уже вельми старая сказка.
Калі і беларусы хочуць это падтрымаць, яны маюць права. Але ж я кажу адказна, што ніякіх падстаў лічыць Светлану Тихановскую нейкім лідерам, тым больш нацыянальным лідерам, няма. Так, яна самы вядомы актор ці актор апошняго выбарчага фарса. Так, за этот выбарчы фарс мільёны беларусаў заплацілі страшными мучениями, бо никчемные насамрэч лічбы, которые были агучаны нават на этой конференции. Яны вельмі моцна заниженные. Никто ж нават не сказал про колькасць палітвязняў, которые нават Пачвара Лукашенко агучил. Потому что ты 20 тысяч, яны покрываются лічбами, которые официально нават амаль што под адміністрацыйных справах, что абсолютная неправда. Но это сапраўды уже нейкае вар'яцтва в Кубе. Тому я просто закликаю. Хочете говорить? Говорите от своего имя. Не маете ніякого морального права казать про белорусский народ, які і сёння змагаецца с лукашенковской бандой. Вельмі цяжка. И допомоги вот такими сходами конференции натурально белорусский народ не атрымает, бо беззаконие немагчыма выбивать іншым беззаконнем. Вельмі кепска, что под гэта яшчэ завязали Белсат, который знішаюць. Знішаюць, потому что на великий жаль поставлена задача знішыць всю Беларусь. И она выконваецца, бо лубянковские структуры, в адрозненне ад лукашэнкаўскіх, яны моцныя і на захадзе. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, Белсат знішаюць. Беларусы не мусяць маўчаць. 8 жніўня а 18:30 будзе пікет супраць таго, каб знішалі Белсат. Варшава, а 18:30 8 жніўня канцелярія прэм'ер-міністра Польшы Алея Юздовскіх 1-3. Калі ласка, прыходзьце, калі ласка, пашырайце гэтую інфармацыю, калі ласка, будзем разам, не дазволім закрыць Белсат. Свой да свайго па свае. Третья падзея, яна сапраўды такая страшная. Па сваіх наступствах. Вы все ведаете, что 31 липня в Тегеране был забиты лидер Хамаса Хания. Ну, спачатку шла демагогія, што вельмі дакладна папрацавала израильская авиация. Пасля пошла информация об том, что это был просто теракт. Подкупили кагосьці з іранцаў, закладена была бомба. Не знаю, як это было. Вось, але ж і першасная реакція, яна вельмі пагрозлівая, не толькі для Израиля, а для всего света. Бо тут ключевая позиция некоторых краінаў, которые знаходятся все-таки НАТО, которые, здаецца, союзники из США. Вось, проявілася. И после этого, натурально, будет некий отказ Ирана. И по великому рахунку, вероятность того, что пачнецца Великая война, есть. Менавіта з гэтага конфликта. Як яно будзе, не ведаю. Але ситуация вельмі тревожная, потому что я неаднойчы казал в своих гэтых передачах, что Третья сусветная война, яна катэгарычна супраць нацыянальных інтарэсаў беларусаў. И кожны человек, который ведает историю Беларуси, со мной погодится. На жаль, калі не займацца спробамі скажэння рэчаіснасці, наогул ёсць пагроза існавання в бліжэйшай перспективе Израиля, не только пагроза Беларуси, пагроза Украины. Яна абсолютно реальная. Это звязана з теми силами, которые выступают супраць этой державы. Хотел бы нагадать, что белорусы таксама маюць інтарэсы там, бо вельмі великая колькасць менавіта беларускіх габрэяў сёння грамадзяне Израиля, і гэта і нашыя людзі. Так, яны вымушаны былі з'ехаць з тэрыторыі Беларусі, але ж сувязь з Беларусю, я спадзяюся, яны губляць не будуць. І вельмі спадзяюсь, што і гэты канфлікт ён не закончыцца крывавымі падзеямі, і тым больш, што все-таки свету удастся праскочыць праз той момант, што можа пачацца і адтуль Третья сусветная война.
але ж такие предпосылки есть. Гэта, між іншым, констатация того, что решения, которые прымаюцца сёння, яны абсолютно не до конца продуманные. Вот. Это ж все мусили ж памятаць, як 110 гадоў тому назад пачыналась Першая сусветная вайна. Причем зноў-таки жахліва. Хотели доброго, атрымалі жахлівую рэч для всей человечей цивилизации. Вельмі не хотелось, каб нешта подобное было запачаткавана 31 жніўня. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, 9 жніўня 4-я гадавіна заканчэння апошняга выбарчага фарса. Крывавая недзеля, якая мільёнам беларусаў показала, які жах ёсць лукашэнкаўская банда. Запрашаю в Варшаве акцыя. Пачатак збору а 17:30, пляц Железнай брамы, адкуль пачнецца шэсце. 17:30, 9 жніўня, пляц Железнай брамы. Будзьма разам, каб все бачылі, што ёсць Беларусь. Свой да свайго па свае. Четвертая падзея – это то, что 29 ліпеня адбылося в не вельмі вялікім горадзе англійскім Саутпорте. Там адбылася жахлівая трагедыя, калі былі забіты 3 маленькія дзяўчынкі, і больш 10 дзяўчат, таксама маленькіх, атрымалі параненні, некаторыя вельмі цяжкія, яны ў шпіталі. Забойца, сын иммигрантов с Руанды, который мусил уже натурализоваться в самой Англии. Вельмі жахлівая трагедия, якая показывает, что тая политика, которая проводится в Заходней Европе, об тым, что мусить быть в первую чергу интересы сексуальных, расовых и религийных меньшиняў, не характерных для европейской цивилизации, яна не вельмі была продумана, что и подтверждают не только тыя сутыкнення, которые пачаліся в субботу в Англии, як и то, якім чынам СМИ гэта робяць, даюць інфармацыю про гэтыя падзеі. Здаецца, все мусило быть зусім не так. Здаецца, мусила быть нацыянальная абвешчана жалоба урадам. Здаецца, все мусили не патрабаваць, каб там нейкіх эмігрантаў пускалі при этом в Англию, бо ёсць не толькі выступы супраць эмігрантаў, есть в іхнюю падтрымку, а вся краіна, да и Европа мусила бы быть разом в трауре про забитых абсолютно невинных девчаток, асабліва улічваючы тое, что в принципе-то и детей в краінах Заходняя Европа амаль што не нараджаецца. Я уже не кажу про тое, што з імі робяць всякие школьные программы. Вось. Але ж мы бачым тое, што мы бачым. Бачым сутыкнення в шмат якіх гарадах Великобритании. Гістарычны факт, што в паўночнай Ірландіі былыя супернікі, гэта ультрас, пратэстанты і католікі ірландцы, а пратэстанты, натуральна, за Лондон. Яны мусілі нават аб'яднацца. Вось, ідуць сутычкі па розных гарадах. Хаця, мне здаецца, праблема крыху в іншым. Трэба быць все-таки разам, калі адбываюцца такія трагедыі. Трэба не переступаць ані праз смерці людзей, тым больш, калі вот это жахліва, калі гэта дзеці. Я калі чытал навіны, чытал прапаганду леволиберальную наконт всего гэтага, я чамусьці прыгадал бедную Лизу, которую забили в Варшаве, и як адразу вот гэта ЛГБТ+, хутенько все это звело до хатнего гвалту, так, и нават нейкія законы в Польше пачалі мяняць. Но абсолютно не звязаны паміж сабой рэчы. Тут яшчэ больш все трагічна, потому что тая большасць, супраць якой чамусьці прымаліся вот меры, я кажу про еўрапейцаў,
яна, калі матэматычна пралічыць, дастаткова хутка можа стаць меншасцю. А это знікненне цэлых народаў, которые пакінулі вельмі вялікі внёсак в гісторыі чалавечай цывілізацыі. Ну і, натуральна, тыя антихрысціянскія тэндэнцыі, которые пры гэтым проявляюцца, яны зноў-такі нікому нічого добрага не прынесуць, бо хто б што ні казаў, беларускі народ, ён хрысціянства прыняў тысячу гадоў тому назад. Большая частка беларускага народа, таму што частка прыняла, калі хрост адбываўся уже часы Великого княства Літоўскага, это 600 гадоў тому назад. Ну, это таксама дастаткова даўна. І сама беларушчына, так, яна натуральна, непадзельна звязана менавіта з хрысціянствам. Яшчэ раз кажу, жахлівая трагедія. Зараз не хапае проста інфармацыі даставернай, таму што ідзе прапаганда і з боку Масквы, таму не хочацца некаторыя рэчы падкрэсліваць. Але ж не сказаць пра эту трагедію таксама немагчыма. Это будет абсолютно неправільна. Бо так жыццё ўладкавана, заўсёды марылі, каб дзеці жылі лепш нас, тых людзей, которые уже сталыя. Вось. А тут вы бачыце, што адбываецца. І замест того, каб зрабіць, каб ушанаваць памяць гэтых невінна забітых дзяцей, в Англии, в городах идут сутычки. Это вельмі кепска. А то, что отбылось в этом Саутпорте, городе, назоў которого я ранее не ведал, это сапраўды трагедия, это агульна чалавечая трагедия. Так не мусіць быць. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, 15 жніўня, дзень памяти Левона Баразны, якого забили в центре Менска в 1972 годзе. А 11:30 в костёле Святого Александра на пляцы Трох Крыжоў в Варшаве адбудзецца імша, па заканчэнні якой адбудзецца імпрэза па ушанаванні памяці гэтага великого беларуса. На гэтую імпрэзу прыйдзе Зенон Пазняк, які асабіста вельмі добра ведаў Левона Баразну. Таму запрашаю, прыходзьце, памятайце пра нашых беларускіх герояў. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя навіна. Гэта 2 жніўня, гэта дзень памяці Міхала Валовіча, героя, які в пэўнай ступені был перад Кастусём Каліновскім, бо шмат што аб'ядноўваюць гэтага гераічнага беларуса з вялікім Каліновскім. Михаил Валович, ён паходзіў з знакамітага рода, все беларусы мусяць ведаць пра Валовіча ў розныя стагоддзі. Яны адыгрывалі вельмі вялікую ролю в гісторыі Беларусі. Сам же Михаил был удзельнікам лістападаўскага паўстання, пасля разгрома якога ён з'ехаў в Парыж, але ж павярнуўся і дзеля того, каб зрабіць партизанскі аддзел, каб змагацца з расійскімі акупантамі, гэты аддзел был створаны в асноўным з селянаў. Вось. В 1933 годзе, якраз 2 жніўня, в Гародні Михала Валовіча ва ўзросце Кастуся Каліновского, 26 гадоў, расійскія акупанты забілі. Бо яны ненавідзяць все беларускае, а для них і воля гэта зусім не масковская, зусім не расійская, за это яны заўсёды забівалі. Хацелі знішчыць і цела Михала Валовіча, але ж маці за хабар у акупантаў выкупіла цела, бо яны заўсёды былі подлыя і за грошы згодны былі прадаць што заўгодна. Таму пахавалі Михала. В часы міжваеннай Рэчы Паспалітай гэта магіла была ушанавана, і гэта абсалютна натуральна, бо тады мы разам змагаліся супраць расійскай навалы, я маю на ўвазе в паўстаннях 19 стагоддзя. Адным з герояў гэтых паўстанняў відавочна з'яўляецца Михаил Валович. Вот, прыйшлі бальшавікі, натуральна, знеслі і магілу, але ж памяць пра Валовіча засталася в Беларусі.
Талерчык, сакратар Гарадзенскай абласной рады БНФ, напісаў кнігу пра Міхала Валовіча, былі публікацыі ў СМі, і вельмі цяжка лишь была створана пад слонімам сімвалічная магіла Міхала Валовіча. І калі я был в Беларусі, я заўсёды імкнуўся прыехаць 2 жніўня да гэтай магілы, каб падтрымаць тых людзей, якія ушаноўваюць памяць Міхала Валовіча, бо гэта сапраўдны герой Беларусі. Цяжка ішло все, таму што моцныя ворагі беларушчыны і сёння ёсць. Знесены был крыж, который спачатку ставілі па ініцыятыве святаря расійскай праваслаўнай царквы мясцовай. Але все-таки удалося зрабіць сімвалічную магілу, і 2 жніўня людзі заўсёды ушаноўвалі памяць Міхала Валовіча. Таму, шановныя сябры, прыгадайце змагара за Бога, гонар і айчыну, змагара за Беларусь, змагара Міхася Валовіча. Это сапраўдны герой Беларусі. І вельмі раю, просто прачытайце. Есть, натуральна, шмат публікацый і в інтэрнэце, бо трэба ведаць пра беларускіх герояў. Бо нам яшчэ трэба выканаць запавет Кастуся Каліновскага, ідэйным пабрацімам якога і быў ягоны папярэднік Міхась Валовіч. Бо Беларусь была, ёсць і будзе. Жыве Беларусь!